Раней ты так не глядзіш неяк на гэтую гісторыю звонку. Ну да, той Лазік, няшчасны, вось шкада, што так здарылася, вось такая гісторыя. А цяпер пачынаеш глядзець на ўсё гэта зусім новымі вачыма, бо падзеі ў рамане развіваюцца 100 год таму. Гэта зусім іншая рэвалюцыя, зусім іншыя падзеі гістарычныя. А лёсы-то гомельцаў тыя ж самыя. Найвядомейшы ў свеце раман пра Гомель у самым абласным цэнтры дагэтуль застаецца малавядомым. Гаворка пра забаронены савецкай цэнзурай твор Іллі Эренбурга «Бурлівае жыццё Лазіка Ройчванца». Герой кнігі «Гомельскі швейк» выдуманы персанаж Лазік Ройчванец цягам усяго твору згадвае Гомель і ягоныя лакацыі. Пра Лазіка ведаюць і ў Парыжы, і ў Кракаве, дзе з'явілася літаратурнае кабарэ «Піўніца пад баранамі». Сам твор, надрукаваны за мяжой у Парыжы, у апошнія гады стаў актуальным як ніколі раней, бо Лазік быў абвінавачаны за абразу сцяга і герба, адсядзеў і вымушаны быў эміграваць за мяжу. Аднак у сваіх думках заўжды вяртаўся дамоў. У якой бы краіне ні быў, Великабрытаніі, Нямецчыне ці Італіі заўжды згадваў Гомель. І на пытанне, ці хоча ён у Гомель, адказваў: «Падаецца, хачу, хоць мяне, відаць, пасадзяць». А шванец что значит? А шванец ничего не значит. Я родился и вырос в Гомеле, район так называемой Америки, если кто-то знает, да? Это вот там возле центрального рынка, Речицкая, Столярная, Короленко улица, Моисеев. И я вот, когда читал роман, знаете, я попал в свое детство. Вот описывается очень многое из того, что я на самом деле видел. Я еще застал в своем детстве времена, когда на наших улицах на русском вообще мало кто разговаривал, говорили в основном на идыш. Даже те семьи, которые жили у нас, белорусы, я имею в виду вот это было немного их, но на нашей улице семей 6-7 жили. Многие говорили на идыш лучше, чем евреи. Стоячы на высокім беразе сажа, гомельцы вось ужо якую гадзіну спрачаліся. Пфайфер той нават ахрыпшы быў. «Я вам кажу, што гэты камуніст сеў, і ён сеў, і сядзіць, а мы можам ісці сабе спаць». Добра, што не было тут грамадзянкі Пуке. Пайдзі патлумач потым, што камуніст – гэта звычайны беспартыйны параход, гружаны яйкамі і кіеўскай гастрольнай трупай. Началось все с того, что в 19 году они встретились в Киеве. Выгодский бежал из Гомеля куда-то на юга. Встретились в Киеве, и он свел Эренбурга с одним из гомельских издателей. Скорее всего, это и был Нейман, которые издали его первый сборник стихов Эренбурга. «Огонь», по-моему, он назывался. Безусловно, Выгодский и познакомил его со многими персонажами, о которых речь идет в романе. Ну, чувствуется вот гомельский дух какой-то, он есть, он здесь, он чувствуется. Чым яго ўразіў Гомель, можа, ён узнік у яго рамане і не таму, што яго ўразіў менавіта сам горад. Хутчэй за ўсё, проста, напрыклад, мне падаецца, у яго быў запланаваны раман на яўрэйскую тэматыку, і яму патрэбны быў нейкі горад, у якім жыло шмат яўрэяў, у якім магла ўзнікнуць тэарэтычна гэта гісторыя. І вось проста ў нейкі момант ягоная ідэя супала з тым, што вось ёй жа Гомель. Чаму не? Напішу пра Гомель. Кніга Іллі Эренбурга «Бурнае жыццё Лазіка Ройчванца» выйшла ў Парыжы ў 1928-м.
У даваеннай і пасляваеннай Польшчы біла рэкорды папулярнасці ў той час, як у Беларусі выданне было забароненае, як і ў іншых тагачасных савецкіх рэспубліках, ажно да распаду савецкай імперыі. З-за таго, што ў савецкія часы гэты раман быў забаронены, і інтэлігенцыя тых часоў яшчэ яго тады не пачытала, калі ён быў ужо выдадзены ў 90-е, узнікла шмат рознай літаратуры, як цалкам новай, так і былі апублікаваныя не толькі ж гэты раман, было апублікавана шмат такіх рэчаў, якія не публікаваліся раней. Ну і, напэўна, больш папулярнымі сталіся такія даволі папсовыя рэчы. А гэты раман, ён ўсё ж такі інтэлектуальна насычаны. Не кожны зможа яго прачытаць, гэта не поп-узровень. А яшчэ, напэўна, не знайшлося такіх добрых папулярызатараў. Яго папулярызавалі гісторыкі, журналісты, але не знайшлося папулярызатараў, магчыма, у сістэме адукацыі той же самай, на тэлебачанні, бо людзі не ведаюць, не кожны гомелец чуў пра гэты раман. Вось калі б яго пачалі хаця б факультатыўна вывучаць у старэйшых класах у школе. Добра, што ў нас быў лялечны спектакль, не ведаю, напэўна, зараз ён можа і зняты з рэпертуара. Але таксама у лялечны тэатр ходзяць далёка не ўсе. Кнігу Іллі Эренбурга, якая выйшла ў Парыжы ў 1928 пра гомельскага шаўца Лазіка, жорстка раскрытыкавалі ў Савецкім Саюзе, абвінаваціўшы ў перадузятым выяўленні савецкай рэчаіснасці. Да что, вы все сдохли со своей бочкой! Ну откуда я мог знать, что эта бочка везет дерьмо из самого горкома партии? У Гомелі, нягледзячы на ўсе нашыя вялікія заваёвы, няма дагэтуль адпаведных труб. Ад змрочнага мінулага атрымалі ў спадчыну гамельчане непрыстойныя бочкі, якія грукочуць па галоўныя вуліцы. Прашу не пагарджаць Гомелем за гэта, як-ніяк у Гомелі мноства асветніцкіх пачынанняў. 2 тэатры, цырк, не кажучы пра кіно. А цалкам распрацаваны праект трамваю... Не, што тычыць культуры, Гомель мала чым адрозніваецца ад сталіцы. А вось што тычыцца труб, то гэтая дэталь не заслугоўвае ўвагі. Ужо якімі знакамітымі з'яўляюцца Афіны. А ў Афінах таксама няма гэтых труб. Таму няма чаго папракаць непрыстойнымі бочкамі Гомель. Калі мяне аднойчы в Польшчы спыталі, які самы вядомы гомелец, я доўга там пералічвала каго заўгодна, а аказалася Лазік самы вядомы гомелец. І пра гэтага самага вядомага гомельца в Гомелі многія не ведаюць. Яно так і ёсць, бо ў нас ёсць нейкія прыдуманыя з галавы сімвалы, бо у кожнага горада павінен быць нейкі сімвал. Вось мы прыдумалі там, не мы, а хтосьці прыдумаў гэтага рысіка. Гэта ідэя з нуля, таму, магчыма, яна не трапляе настолькі ў людскія сэрцы. Яго папулярызуюць як толькі магчыма, але яно не чапляе, бо гэта ідэя з нулявым бэкграўндам, за ёй зусім нічога не стаіць. Сапраўды, калі б Лазіка папулярызаваць, гэта мог бы быць, можна рабіць розныя фестывалі, прадаваць розную сувенірную прадукцыю, ладзіць нейкія культурніцкія імпрэзы. Лазіка маглі б ведаць усе. Ну і ўсё ж такі в творы галоўны герой Лазік і Гомель. Канешне, бясспрэчна. Таму і за гэтага варта было папулярызаваць гэты раман. Спадзяемся, што за гэтым яшчэ будучыня. Магчыма, калі людзі пачнуць больш цікавіцца беларускасцю і паўстане беларускі пераклад гэтага рамана, можа, тады ён займе ў Беларусі новае жыццё. Вельмі класная песня, якую з'явілася ў межах «Піўніца пад баранамі». Спяваў і Лёша Авдеев, бард, і Тадэуш Квінта. Ёсць цудоўны таксама пераклад на беларускую мову. Дзе ён мой Гомель, мой любы Гомель, дзе без упах і сожу плынь, мястэчка, што было мне дома, цяпер як сон, як успамін.
І вельмі сапраўды песня перадае настрой суму па Гомелю. Ты наколькі для тебя цяпер гэта в эміграцыі, напрыклад, актуальныя творы, песня? Адчуваецца, канешне, па-рознаму, бо раней ты так не глядзіш неяк на гэтую гісторыю звонку. Ну да, той Лазік, няшчасны, вось шкада, што так здарылася, вось такая гісторыя. А цяпер пачынаеш глядзець на ўсё гэта зусім новымі вачыма, бо падзеі ў рамане развіваюцца 100 год таму. Гэта зусім іншая рэвалюцыя, зусім іншыя падзеі гістарычныя, а лёсы-то гомельцаў тыя ж самыя. І Лазіка пасадзілі за знявагу герба і сцяга. Так, тое ж самае мы бачым сёння. Гэта нейкая неверагодная цыклічнасць. Магчыма, і гэта таксама надасць нейкае новае жыццё раману. І, канешне, пачынаеш ужо ўспрымаць гісторыю таго Лазіка як сваю ўласную чымсьці. Лепш яго разумееш. Што датычыцца мяне, то нарадзіўся я, між іншым, у Гомелі. І мне ўжо час дадому. Я паездзіў па свеце, паглядзеў, як жывуць людзі. Цяпер я толькі і мару пра мой незабыўны Гомель. Раптам у мяне хопіць сілаў, і я даплыву туды, жывы. Я зноў убачу прыгожую карціну, калі сош блішчыць пад берагам наверсе дрэвы, і публіка каля тэатра, і кірмаш. Лазік узгадваў, куды его закідваў лёс, краіны, розныя гарады, і ён узгадваў все роўна Гомель. Ты зараз таксама ўжо не в Гомелі. Які месціны згадваеш, і ці ўвогуле згадваеш Гомель? Канешне, горад заўсёды узгадваецца. Ідзеш, напрыклад, па парку, вось тут, вось не так, як у Гомелі. Ідзеш уздоўж ракі, вось не так жа, як у Гомелі. Мясціны з Гомеля, якія ўзгадваюцца больш за ўсё, частку з іх, напэўна, ужо і Гомелі пабачыць немагчыма. Вельмі узгадваецца густы водар шакаладу, які быў калісьці ля фабрыкі «Спартак». Зараз ці тое з-за таго, што Хатаевіча ўжо не суцішная вясковая вулачка, на якой яшчэ некалькі дзесяткаў год таму пеўнікі жылі і куры людзі трымалі. Ці тое з-за таго, што гэта зараз транспартная магістраль, ці тое змянілася вытворчасць, але такога водара шакаладу ўжо, на жаль, няма. Але ў памяці гомельцаў ён як адзін з сімвалаў горада яшчэ, канешне ж, існуе. Згадваецца містычныя закуточкі Каўказа. Таксама ўжо амаль зніклыя, той містыкі, напэўна, сустрэць цяжка, бо зараз шмат дамоў знесена, пабудаваныя хмарачосы, ездзяць машыны, але трошкі старой забудовы на Каўказе ўсё ж такі яшчэ засталося. Гэта кніжная Тельмана, вось ад іх туды пайшоў прыватны сектар. Там такая гарыстая мясцовасць, бо так-то Гомель не вельмі гарысты, ён, конечно, больш раўнінны, а там такія халмы, што там раней і коўзанкі кожную зіму былі. Згадваецца незвычайны дом, які на маёй памяці быў такі ў Гомелі толькі адзін, па вуліцы Карла Маркса. Гэта быў двухпавярховы. Першы паверх ён быў такі мураваны, камяніца, а другі паверх быў драўляны. Бо проста драўляных дамоў у нас і дагэтуль хапае, а вось менавіта такая камбінацыя даволі тыповая для свайго часу, але ў Гомелі такі згадваецца толькі адзін. Ну і, канешне ж, розныя месцы, звязаныя з сожам, і гэта і зарэчная частка ў Гомелі, бо пераходзіш мост, праходзіш, і там ёсць два такіх цікавых невялічкіх зусім возера, якія людзі клічуць «Васьмёрка», я не ведаю, як яно называецца афіцыйна, гэтыя водныя аб'екты. Штосьці ў іх такое ёсць, таксама нейкая суцішнасць, патрыархальнасць, бор побач. Узгадваецца краявіды з моста, калі прайсці пешкі з 5-га мікрараёна ў Беліцу. Вось гэты мост, яго раней называлі новым, але зараз ён, канешне, ўжо не новы, але навейшы за ўсе астатнія. Бо краявіды адтуль неверагодныя. Там сож бачны на вельмі вялікую адлегласць, які ён шырокі, магутны, якія лясы, нейкія там паўвыспачкі, выспачкі. Напэўна, вось гэтыя рэчы ўзгадваюцца нават больш, чым цэнтральная частка, зразумела, канешне, і парк, і вуліца Савецкая, і праспект Леніна, праспект Пабеды, гэта ўсё таксама згадваюцца розныя будынкі.